Вітаю, сёння чытаем з вами 114 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на ангельскай мове на мове арыгіналу. Няўжо хвалой тваёю увянчаны атруты царскай лёстак выпіў я? Ці чараўніцтва талент надзвычайны дала на долю мне любоў мая? Дакуль сягнуць яго праменні, можа, стварае ён узоры пекнаты. З істот пачварных ангелаў прыгожых ствараць ён можа, гэтакіх, як ты. Праўдзіва першая прычына лёсткі. І розум прагна трунак гэты п'е. А вочы келіх наліваюць порстка, яму да смаку і самім сабе. Калі атрута, лёс даруе грэх ім, пакаштаваць ім давялося першым. Oh, whither does my mind, being crowned with you, drink up the monarch's plague, this flattery? Or whether shall I say mine eye says true, and that your love taught it this alchemy? To make of monsters and things indigest such cherubims as your sweet self resemble, creating every bad a perfect best, as fast as objects to his beams assemble. Oh, 'tis the first, 'tis flattering my scene, and my great mind most keenly drinks it up. Mine eye well knows what with his gust is green, and to his palate does prepare the cup. If it be poisoned, 'tis a lesser sin that mine eye loves it, and does first begin.